Усё неба полымем занята, война нанесла нам бяды. Гараць з бабулей і дзяўчата, усе, хто дома быў тады. Хто не уцёк, хто не баяўся, хто зла нікому не рабіў, там патрываць ад зла застаўся, яго нацыст жывым спаліў. І так было тут шмат вядома, палілі немцы тут людзей. Хто не хаваўся, хто быў дома, таго схапіў той ліхадзей. І не прайшло яшчэ шмат часу, на танках побач іх крыжы, мараць рабіць тут сваю працу, а беларус тут зноў дрыжы. Ды колькі ж будзем мы баяцца, і колькі немцы будуць жыць, і як нам людзі ратавацца, якога Бога нам маліць.